Здавалося б, що треба астроному? Книги ді тиша. Однак льос нашого героя тісно зв'язаний з льосом країни. Словом, життя непросте. Мартін Пачобут Адзяніцький походив з роду шляхетського. Род збяднів, але майонтак заховав у вёсці Соломенка Гродзенська павету. Тут і народився Мартін 30 кастрычніка 1728 года. На 10-м годзе життя ён пайшоў у гарадзенскую езуіцкую школу, адвучыўся і ўжо ў 17 гадоў быў прыняты ў ордэн езуітаў. Бацькі Казімір і Хелена не былі ў захапленні, але юнак стаяў на сваім. На пачатку ён выкладаў філасофію і красамоўства ў Полацку, потым у Вільні. А ў 26 гадоў паехаў вучыцца за мяжу, асвойваў матэматыку, грэчаскую мову і латынь. Пазней за грошы князя Чартарыйска Пачобут Адзяніцкі паехаў у Германію, Італію і Францыю. На пачатку ён захапіўся паэзіяй, а калі пазнаёміўся з астраномам Пезанам, пайшоў да яго ў вучні. Пезан таксама быў езуітам. У сярэдзіне 18 стагоддзя для ордэна наступілі цяжкія часы. Пезану давялося пакінуць Марсель, а следам за ім у Авіньён пераехаў Мартін. Словам, у Вільню ён вяртаўся захоплены астраноміяй. Улюбёную навуку Пачобут выкладаў у віленскім універсітэце. Кожную ноч астраном праводзіў у назіраннях за космасам, а днём апрацоўваў звесткі. Пра поспехі навукоўца писала газета Віленска. Як вынік, Пачобут Адзяніцкі стаў каралеўскім астраномам 39 гадоў. Яго нязменна суправаджала адна праблема – фінансаванне. Езуіты памагалі, чым маглі, але заўжды была патрэба ў мецэнатах. Такім стаў Яўхім Храптовіч, адукаваны, а галоўны уплывовы чалавек. Дзякуючы Храптовічу, каралеўскі астраном не раз выязджаў на закупы. Найлепшая тэхніка выраблялася ў Даніі, Галандыі, а найперш у Лондоне. У 1768 годзе Пачобут Адзяніцкі атрымаў памагатага. Ежы Стрыжэцкі стаў не толькі калегам, але вельмі блізкім сябрам для яго. Разам яны паехалі ў Рэвень назіраць праход Венеры па дыску сонца. Такое бывае раз у жыцці. Але надвор'е сапсавалася і назіранні не атрымаліся. Пачобут быў страшна засмучаны. А калі вярнуўся дадому, даведаўся, што яго прынялі ў каралеўскую акадэмію навук у Лондоне. Тым часам езуітам стала зусім кепска. Мартін скарыстаўся заняпадам ордэна, угаварыў езуітаў перадаць друкарню на карысць каралю, а кароль праз нейкі час тую самую друкарню падарыў Пачобуту. Так астраном зрабіўся выдаўцом, выпускаў свае навуковыя работы і штогоднік календар віленскі. У 1773 годзе наступіў зорны час астранома. Ён адкрыў новае сузор'е, якое назваў шчытом Сабескага у гонар Яна Сабеска. У гэты самы год атрымаў новую абсерваторыю. Высокія чыны назвалі віленскі калегіум галоўнай школай вялікага княства і прызначылі фінансаванне. Гэта была галоўная перамога. І ў гэты ж самы год, шчаслівы для астранома, перастае існаваць яго хросны бацька – ордэн езуітаў. Для самога Адзяніцкага светлая паласа працягваецца. Ён стаў рэктарам галоўнай школы, Парыж узяў яго ў акадэмікі, і ў Вільню з'язджаюцца знакамітыя навукоўцы, сярод якіх Жан Жылібер. Рэч Паспалітая слабела і ўсё горай прыходзілася віленскай акадэміі. Увесь час рэктар тлумачыць уладам, што акадэмія мусіць быць. Усё часцей гучаць скаргі на здароўе, астраном пакутаў галаўным болем і ўсё роўна паехаў на гарадзенскі сойм вырашаць праблемы з фінансаваннем школы пасля падзелу Рэчы Паспалітай. Праўда, найбольш тут памагла не логіка, а шоу-праграма. У верасні 1793 года адбылося поўнае зацьменне сонца. Пачобут выехаў на палявыя работы і ўзяў з сабою караля Станіслава Панятоўскага. Кароль быў так уражаны відовішчам, што працягнуў фінансаванне школы. Пры гэтым Адзяніцкі вітаў паўстанне Касцюшкі,
супрацоўнічаў з Якубам Ясінскім, кіраўніком паўстання ў Вялікім княстве літоўскім. І ўсё ж Рэч Паспалітая знікае з мапы свету, а галоўная школа працягвае існаваць. Рэктар здолеў дамовіцца з імператарамі Паўлам I, потым Александрам I. Александра наш герой сустракаў урачыста, нават вершык склаў, оду на латынь, а потым паказаў абсерваторыю. Александру спадабалася. Ён выдаў указ, які ўзнавіў сістэму адукацыі ў былым вялікім княстве літоўскім. Праўда, школа стала імператарскім універсітэтам, ну і няхай, затое з поўным фінансаваннем. І ўсё ж Адзяніцкі падае ў адстаўку. Афіцыйна ў сувязі з пагаршэннем здароўя. Праўда, стасункі з новай уладай пагоршыліся таксама. Марцін Пачубут Адзяніцкі сышоў з акадэміі, адмовіўся ад месца біскупа, якое давалі ў самім Рыме, і цалкам прысвяціў сябе астраноміі. Калега Ян Снядэцкі пісаў: «У Віленскай абсерваторыі былы рэктар пакінуў шмат прылад і кніг, якія набываў за ўласныя сродкі. Там жа засталіся 34 тамы астранамічных назіранняў». За 2 гады да смерці Пачобут пераехаў у Дынабурскі манастыр, каб там сустрэць спачын. І тут здароўе паправілася. Астраном зноў далучыўся да езуітаў і нават склаў план рэфармацыі езуіцкіх школ у Беларусі. У апошнім лісце да Снядэцкага Пачобут шкадуе, што сам гэтую рэфармацыю правесці не паспее. Пражыў вялікі астраном 81 год.